Открыть свой бизнес и реализовать свои идеи прадпрымальным людям стане прасцей. Депутаты Витебскага областного совета на 36-й пазачарговой сессии приняли шэраг рашэнняў, накіраваных на стымуляванне деловой активности. У прыватнасці зацвердзілі стаўкі адзінага падатку з фізічных асоб і падтрымалі праект аб спрашчэнні працэдуры ўцягвання ў гаспадарчы абарот пустуючых памяшканняў. З падрабязнасцямі Інна Кірыенкава. Зараз открыть справу и заниматься бизнесом зможа любы жадаючы. На стымуляванне деловой активности насельніцтва накіраваны 337 указ президента краіны об регулявании деятельности физичных особ. Документ предоставляет право физичным особам оказывать послуги без регистрации в якости индивидуального предпринимальника з уплатой адзінага падатку. Памер гэтага падатку устанавливают депутаты мясцовага узроўню. На іх разгляд был вынесен адпаведны проект рашэння. До 18 видов деятельности, якія не прадугледжвалі абавязковую регистрацию индивидуального предпринимальника, додаліся яшчэ 12 новых. Памер ставак адзінага падатку залежыць ад таго, дзе у горадзе альбо сельскай мясцовасці будуць ажыццяўляцца бізнес-паслуги. Ставка единого налога для физических лиц, осуществляющих деятельность без регистрации в качестве индивидуальных предпринимателей в городе Витебске, Орше-Полоцке и Новополоцке будут установлены приблизительно на уровне, как и для ставок индивидуальных предпринимателей в этих населенных пунктах. То, что касается сельской местности, то здесь мы пошли по другому принципу и предлагаем установить ставки минимальные, либо максимально приближенные к минимальным, которые установлены указом президента. Для параўнання самы большы падатак давядзецца плаціць тым, хто займаецца абслугоўваннем вясельных альбо іншых забаўляльных мерапрыемстваў, відэаздымкай. І калі ў Віцебску гэтая сума складзе 130 рублёў за месяц, то на вёсцы на палову менш. А вось што да цырульніцкіх паслуг, то для віцяблян яны будуць каштаваць 100 рублёў, а вясковаму жыхару усяго толькі 23. Стымуляваць развіццё прадпрымальніцтва на вёсцы павінен і праект рашэння, які прадугледжвае перадачу пустуючых будынкаў без дакументаў и без процедуры проведения аукциону. Всего на территории Витебской области около 10 миллионов квадратных метров площадей. Из них около 4% не используется. И мы планируем за счет практического применения указа главы государства уменьшить это количество. Таким чынам открыть той же магазин альбо майстэрню прадпрымальным і дзелавым людям стане прасцей. Улады спадзяюцца, што гэта дазволіць не толькі вырашыць праблему самазанятасці ў глыбінцы, а і задаволіць патрэбу людзей у якасных таварах і паслугах. Інна Кірыенкава, Леонид Табола, навіны Витебск.